Конвекция. Экспериментально докажем, что тепловая энергия пераносится потоками вадкасці. Для гэтага нам спатрэбіцца штатыў, канвекцыйная трубка з вадой, марганцоўка, пінцэт, спіртоўка, запалкі. У канвекцыйную трубку з халоднай вадой дадаем некалькі крышталікаў марганцоўкі. Награваем ваду ў трубцы з дапамогай спіртоўкі. Пры награванні шчыльнасць вады памяншаецца і ніжнія нагрэтыя пласты вады ў трубцы паднімаюцца ўгару. Аб гэтым сведчыць рух афарбаваных пластоў вады. Верхнія больш халодныя, а значыць больш шчыльныя пласты вады апускаюцца ўніз, награваюцца і накіроўваюцца ўгару. Праз некаторы час вада награваецца і афарбоўваецца па ўсім аб'ёме трубкі. Такім чынам патокі вадкасці пераносяць цеплавую энергію ўнутры самой вадкасці.